Раіса Баравікова пра зубраня Жэўжыка і таямнічую сядзібу. Магутны зубр стаяў каля высокай, запарушанай снегам ёлкі і пазіраў на зубрыху, якая недалёка ад яго церлася аб снег пысай. «Ты што?» – адазваўся да яе зубр. «Волі залішняе дала гэтаму нашаму свавольніку. Вось ён і сваволіць». «Угу, я вінаватая. Ты ж часам радуешся яго шустрасці. Нават Жэўжыкам назваў». «Чуеш?» – крутнуў калматай галавой зубр. «Прыслухайся». Я прыслухалася. Зубрыха праз высокі сумёт рушыла да яго. Новы год пачаўся. На вялікай паляне свята. Там і Дзед Мароз, і Снягурка. У школьнікаў канікулы. Яна натапырыла вушы. «О, чуеш? Музыка!» «Дык чаго мы стаім?» – зубр узбадзёрана рыкнуў. «Жэўжык наш, напэўна, там. Свята дзецям сапсуе. Ідзі за мной». Зубр не памыліўся. Калі яны падышлі да вялікай паляны, дык адразу і пабачылі свайго Жэўжыка. Зубраня стаяла за рэдзенькім кустоўем, весела памахала хвастом у такт музыцы і жвава перабірала нагамі. «Куды ты наважыўся?» – выгукнуў зубр. «Хадзі, сыночак, да нас», – ласкава прамовіла зубрыха. «Няхай дзеткі весяляцца, не будзем іх палохаць». «Палохаць?» – здзівіўся Жэўжык. «Я толькі што выглянуў з-за куста, дык адзін хлопчык памахаў мне рукою па-сяброўску. Напэўна, такі ж свавольнік, як і ты». І яшчэ штосьці хацеў сказаць зубр, але яго аперадзіў Жэўжык. Я чуў, як зусім малая дзяўчынка верш перад Дзедам Марозам чытала і запомніў яго. Зубр танцуе ў карагодзе. Ён апрануты па модзе. Дзед Мароз, чырвоны нос, сена мех яму прынёс. Людзі нас любяць. «Вядома, любяць», – адазвалася зубрыха. «І не толькі вершы. Кніжкі тоўстыя пра нас пішуць. Мы славутасць пушчы». «А я вось што скажу», – адазваўся зубр. «Як мы толькі з'явіліся тут, наш род зубрынны, дык людзі адразу пачалі зваць нас гаспадарамі пушчы. Яны ж гаспадары ўсёй тутэйшай прыгожай зямлі, якая і для нас стала вельмі дарагой. Можна сказаць, спрадвеку гэта наш родны край». «А калі мы з'явіліся ў пушчы?» – запытаўся Жэўжык. У гэты момант музыка на вялікай паляне аціхла, і адтуль пачуліся радасныя дзіцячыя галасы. «Гэй, зубры! Як вы яшчэ тут? Дык з Новым годам вас! Шчасця вам і здароўя!» «От дзятва!» – задаволена пакруціў галавою зубр. «Рэдкія цудоўныя людзі жывуць тут, і дзеткі ў іх такія ж. Бачце, здароўя нам жадаюць. А мы во якія здаровыя, дужыя і магутныя. З таго самага моманту, як Косцік, далёкі наш продак, калісьці пасяліўся ў пушчы». «Які Косцік?» – запытаўся Жэўжык. Зубр задумаўся, быццам нешта ўспамінаў, а да Жэўжыка адазвалася зубрыха. «Пра нас, сынок, шмат розных казак і легендаў ёсць. Косцік таксама сказкі. Дык каб расказаць пра яго, трэба і пра таямнічую сядзібу ўспомніць». «Дык успомні, мама». «Не цяпер», – падаў голас зубр. «Зараз пойдзем да лежбішча. Там для нас ужо сена прывезлі. Трэба паесці, потым адпачнём. Тады раскажа маці табе тую казку». Гэтак яно ўсё і адбылося. Настаў час казкі. «Значыцца, пачну я з той самай таямнічай сядзібы», – сказала маці Жэўжыку. Знаходзілася яна пры самай пушчы, зводдаль ад вёскі. Гаспадарыў на сядзібе чалавек, якога звалі Нечыпар. Людзі яго пабойваліся, ды было чаго баяцца. Расказвалі, што неяк адзін вандроўнік блукаў па нашай мясцовасці. Дзень у пушчы прабыў, думаў выйсці да Нечыпаравай сядзібы, каб перадахнуць, і выйшаў. Але замест сядзібы гару высокую пабачыў. Пячора была ў той гары, ён і зазірнуў у яе, а там бочкі, поўныя золата, срэбра, дыяментаў бліскучых, і каля кожнай бочкі сабака агромністы. Кінуўся чалавек наўцёкі, і пакуль бег да вёскі, яму ўсё здавалася, што сабакі за ім гоняцца. А то яшчэ было. Цётачка адна ў пушчу пайшла па ягады, назбірала ягад, выйшла да Нечыпаравай сядзібы і ледзь не абамлела.
Бачыць, на месцы сядзібы палац стаіць. Перад палацам карэта неймавернай прыгажосці. Да яе падыходзіць прыгожая пані, у якой жанчынка прызнала жонку Нечыпараву, што вельмі рана памерла. А сам Нечыпар у царскім уборы з прыступак збягае. Заўважыў цётачку і так паглядзеў на яе, што тую ўсю страшным холадам працяло. Пасля ўсіх гэтых дзівосаў людзі пачалі пагаворваць, што Нечыпар вядзьмак. У ведзьмака дачка была, Франечка. Прыгожая. Яна бегала ў вёску да вясковых дзяўчат, і Нечыпар не забараняў ёй сябраваць з імі. Аднойчы запытаўся: «Франечка, а ці ведаеш ты маладога цесляра Косціка, што жыве ў вёсцы?» «Ведаю», – хутка адказала Франечка. «Дык заўтра запытайся, можа ён зробіць прыбудовачку да нашай старой хаты? Хачу, каб у цябе была свая святліца». Малады цесляр пагадзіўся. Нечыпар расказаў Косціку, што, дзе і як трэба пабудаваць, і штовечар распытваў у Франечкі, пра што яны гамоняць з Косцікам, як ён пазірае на яе, як яна сама ставіцца да хлопца. Аднойчы запытаўся ў дачкі: «Табе падабаецца малады цесляр?» «Вельмі падабаецца, татачка. Ён такі прыгожы, добры і вельмі дужы, як волат», – прамовіла тая. «А ты яму падабаешся?» І Нечыпар чамусьці спахмурнеў, з-пад лба зірнуў на дачку. Франечка заружавелася і хутка адказала: «Я даўно яму падабаюся. Косцік сказаў, што як толькі зробіць прыбудовачку, дык адразу і сватоў прышле. Я пагаджуся стаць яго жонкай, татачка, ты не супраць?» Нічога не адказаў вядзьмак, толькі яшчэ больш спахмурнеў. Цяжка падняўся з лавы, грукнуў дзвярыма і ўсё. З таго вечара ніхто больш не бачыў ні ведзьмака, ні Франечкі, ні маладога цесляра Косціка. Толькі час ад часу падлетак-пастушок, які дапамагаў бацьку пасвіць статак, расказваў людзям, што неяк раніцай яго гукнуў гаспадар таямнічай сядзібы і сказаў: «Я ад'язджаю надоўга, а ў маім хляве 2 быкі стаяць, дакладней маладыя зубры, зубр і зубрыха. Выпусці іх з хлява, толькі не далучай да свайго статка, няхай бягуць у пушчу, а бацьку свайму перадай торбачку, а ў ёй чырвонцы. Няхай ён кожную зіму у пушчу стажок сена прывозіць, і хай не баіцца, зубры не пакрыўдзяць яго».